Усім прывітанне, вы на чацвёртай гульне сваёй гульне, якую я праводжу з моладзевым блокам. Я рад, што падпісчыкаў у нас становіцца больш і спадзяюсь, што нас стане яшчэ крыху больш з улікам таго, хто да нас сёння прыйшоў. Па-першае, давайте павітаемся з Вяшкай Красулінам, легендай беларускага фолк-панка. Привет. Прывітанне. Як справы ў Вільнюсе з фолк-панкам? Ну, выдатна. Менавіта тут я ўжо сабраў новы чарговы склад свайго гурта «Кашлаты Вог», і мы ўжо нават пракаціліся з міні-турам па сёлах і весях мясцовых. Плюс запісалі, у працэсе запісваем міні-альбомчык. Спадзяюся, што да тутакі мы яго выпусцім. Як у літоўскіх сёлах ходзіць на беларускі фолк-панк? Я ж вельмі хітры чалавек, я ўсё гэта раблю супольна з літоўцамі і беларусамі і яшчэ і палякамі, так што па выніку ходзяць. Збіраецца столькі людзей, што дастаткова, каб і нас таксама уважылі. Да, добра. Ну, заязджай у Гданьск да мяне. Запрашай. Я на тутаку таксама збярусь. Добра. Ну вось, прыязджай, там пабачымся. Так, яшчэ з намі сёння грае Юрась. Привет, Юрась. Вітаю. Да, гэта чалавек з самай вясёлай, на мой погляд, гісторыі затрымання ментамі. Ці будзеш ты яшчэ для амонаўцаў праводзіць экскурсіі? Я не ведаю, як кажуць, лёс не прадвызначаны. Всё магчыма. Калі яны да цябе ў Варшаву прыедуць? Так, можа яны прыйдуць у Варшаву арганізавана групай. Тады так. Ніколі не прадбачыш наперад. Всё магчыма, як паказвае жыццё. Ну, будзем спадзявацца, што гэта будзе, што эта экскурсія адбудзецца і будзе цікава. Да, усім удзельнікам. І таксама з намі сёння грае Ксенія, актывістка... Дзякуй. Актывістка, блогерка. Прывітанне. Привет. Выбач, я пабачыў, што мне падалося, што нехта завіс, но не, ўсё абышлося. А чаму ты сышла згодна? Ты нам распавядзеш? Я могу, конечно. Насамрэч уся справа, як звычайна, звязаны з Трампам, з грантамі, з гэтымі ўсімі штукамі, так што... Господи, годна падтрымлівае Трампа, я так і ведаў. Да, ну, разумею. Ну што, давайте пачынаць нашу гульню. Зараз я запускаю ўсё. Так, тут, карацей, будуць тэмы. Вось адразу перайдзем да тэмаў першага раунду. Што у нас тут? НАТО, палітыка па Вікіпедыі, антысавецкі рух і калабаранты, быць маладым, бацькі нацыі і расійская апазіцыя. Так, зараз нам трэба тры пытанні высветліць. Па-першае, хто пачынае? Давайте на камень-ножницы ў камеру. Раз, два, тры. Я не вижу, што Юрась паказаў. Нешта падвісла, выбачаюся штосьці. Ага, падвісла ў Юрася. Падвісла, так. Ну, добра, тады ён будзе пачынаць. Карацей, да, што мы робім? Вы выбіраеце тэмы, можете самі нажаць, можете мне сказаць назву тэмы і колькасць балаў за яе, і потым будзе па гэтай тэме пытанне. Мы граем з фольстартамі, то есть можна націскаць на кнопку, калі пытанне будзе дачытана да канца. Усяго раундаў 3 і фінал. Або калі не будзе дачытана да канца? Калі пытанне не будзе дачытана да канца, то немагчыма нажаць, і ты пападзеш у бар на 2 секунды. Ясна. Вось. Ну, по тэмах, калі каму нешта трэба, што тут трэба расказаць, НАТО, это НАТО, палітык па Вікіпедыі, там будзе скрын з Вікіпедыі, вы павінны сказаць, хто гэта. Быць маладым, там фотаздымкі чалавека, палітыка ці музыкі ў маладосці, вы павінны сказаць, хто гэта, но остальное попадаецца зразумела. Таму, все, давайте пачынае. Так. Чамусьці піша, што Ксенія будзе пачынаць, таму няхай так і будзе. Лёс вызначыў. Окей, значыцца, бацькі нацыі 100, няхай. Бацькі нацыі за 100.
Гэтае пытанне ёсць у кучы квізаў, бо гэта адзіны чалавек з сучасных доларовых купюр, які не быў прэзідэнтам. Да ладно, якія варыянты? Да, Можа, вы я так рэдка бачыце долары, што ўжо не памятаеце, хто там. евро. Все еўра карыстаюцца. Ну, господи, это Хто адзін з- з бацькоў заснавацелей. Хто там ёсць на Хто не доларовых быў- купюрах? Не быў прэзідэнтам ніколі. Не ведаю, Джефферсон які-небудзь. Можа? А адказваць Не-не-не. будзеш? Ну, допустим. Не, ну все, ладно. Франклін. Добра, працягвай, Ксенія. Так. Быть молодым 200. Быць маладым 200. Хто гэта? Хто гэта за чароўная жанчына? А дзе яна мусіць быць? А, все. Все, ясно. З'явілася. Ну, гэта вядомая жанчына, якая... Господи, што вам... Вячка? Гэта Лідія Ярмошына. Так, Лідія Михайловна. Нічого так. А я б не так з вигляду не сказав. Ну да. Вячка, працягвай. Не, ну, мало ли, она там змянілася крыху, конечно. Ну, прозвище змяніла. Так, ну давайте антисоветский рух и коллаборанты 300. Так называлася арганізацыя са сфальсіфікаванай справы 30-х гадоў, а удзеле ў якой абвінавачылі прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, у тым ліку Коласа і Купалу. Ксенія? Союз вызвалення Беларусі. Добра, Ксенія, працягвай. Я цяпер таксама. Значыцца, палітык па Вікіпедыі 200. Палітык па Вікіпедыі за 200, зараз карцінка з'явіцца. Вось хто у нас там быў? Старшыня Верхоўнага Савета. Шушкевич. Так, Вячка адказвае. Ну, Станіслав Шушкевич, так. Станіслав Шушкевич. Треба натиснуть на кнопочку, Да, щоб да. сказати. На Так, советский рух я адзінае скажу, што я разлічваў на менш дасведчаных людзей, і там будуць, падаецца, простае пытанне для вас. Ну, Ну, зараз поглядим. поглядим. Вячка, Ну, давайте быть молодым 500. за 500. О, это для себе пытанне якраз. Што гэта? Godstower. Ну, трэба кнопку націснуць, каб адказаць, ты ж ведаеш. Я натиснул, что яна не спрацавала. Націснуў. Так. Так, Godstower. Ну, Мои коллеги по сцене у пэўным выглядзе. Так, ну давайте тады што-небудзь пацікавей. Тое, што я дакладна не буду ведаць, гэта будзе НАТО 300. НАТО за 300. У якім годзе з'явіўся Альянс? Трэба... Фляха, і добра. Так, Вячка. 1976, калі мне не замінае памяць. Неправда. Ну, значит, можете Замінае. паспрабаваць. Замінаем. Ну, трэба болей голову Юрась? разбивать мне. 1949. Так, 49. Так. Давайте тады. Ну, обираем. Окей. Палітык па Вікіпедыі за 300. 300. Председатель БНФ з 9 по 2017 год. Перад ім быў Баршэўскі, а пасля Кастусёў. Так, гэта з 9 по Юрась. 17 год. Гэта не вечорка? Не Вячорка. Не? Но похоже на фамілію аднаго з прэзідэнтаў Украіны, яго прозвішча. Ладно, давай. Добра, не. Не
Вяшка? Янушкевич, здаецца, толькі я не памятаю імя. Толькі Ну, галоўна ж прозвішча. Янушкевич. зараз Ну, тут амаль, Ян- амаль, ты одну літару пераблытаў. Так, так. Янукевич, во. Не? Так, Янукевич. Янукевич, так вось. Я памятаю просто, што ён такі крышачку руды з кароткімі валасамі. Мгм. Вось. У той час я ад палітыкі адышоў, але вось прозвішча ўзгадаў. Так, ну і цяпер Янукевич это самае... издатель, падаецца. Так, Янушкевич, это выдавец, які цяпер у Беластоку месціцца. Ну што ж, згуляем у супергульню, расійская апозіцыя 500. Апошні прэм'ер-міністр, які заяўляў пра свае апазіцыйныя погляды і намеры. Прэм'єр. Вяшка? Сергей Кірыенка? Не. Не. Ён падтрымліваў, Ага. падаецца, заўсёды. О, вось. Прэм'єр менавіта. Ага. Прэм'ер. Так, прэм'ер, ну, прям цікава. Сышоў у 8-м годзе, калі што. Мгм. А, Владимир Путин? Ну, я не ведаю. Нет, скажи, я не ведаю. Так что так. Владимир Путин, блин. Да не, ушел. Амаль што в апозіцыю. Калі ніхто не ведае, то жміце пас. Не. Да. Тады просто скінеце пытанне к Сяну. Мгм. Ага. Прикольно. это Так, записал. добра. Там будзе Давайте. попростей. Так, выбирай Вяшка. Так. Ну, давайте бацькі нацыі 300. Бацькі, за 300. Гэтага палітыка любіць і ў Тайвані, і ў КНР, бо ён стварыў і заклаў асновы постімперскага Китая, які сам і разбурыў. То у нас бацька кітайскай рэвалюцыі. Вяшка? Мао Цзэдун. На Тайване любіць Мао Цзэдуна? Не. Ну, вось, раптам. Ну, у КНР любяць, а ў Тайване, ну, так. Ну, Гэта менавіта кітайскі ці амерыканскі? Кітайскі. Кітайскі рэвалюцыя 1912 года. Хто там галоўны быў? Так, гэты Чан Кайшы? Нет. Сунь Яцен, бляха. Это ж Чан Кайшы. Ага. Сунь Это потом Яцен. было. Так. Ой, ну што, Ну, працягваем это дзікую правильно. гульню. Так, што тут яшчэ такое па заборасці? Ну, давайте палітык па Вікіпедыі 400. Ох, за 400. Зараз паглядзім. Ага. Ну, гэты чувак нават быў кандыдатам у прэзідэнты. Мгм. Так, лінгвістычны кандыдат эканамічных навук. У кандыдатам у прэзідэнты быў у 2010 годзе, калі вам будзе прасцей. Там якраз было 10. Так. АГП. Хто там з ГП тусаваўся? Ну, Эканаміст. давайте я паспрабую. Ну-ка. Анатолій Лебедька раптам. Ні разу не быў кандыдатам. Сур'ёзна? Ну, ясна. Ну, все. Сорам мне, сорам. Письменник, Не пісьменнік. не письменник, не письменник, ён не письменник. Господи, завуць яго... Ладно, Вяшка, адказваў не буду. Тады падказку. Хаця ладно, давайте, потым Вяшкай зраблю. Ярослаў яго завуць, а фамілія? Не. Ну, Романчук. Мгм. Ну, што... Так, Юрась, будешь адказваць Романчук? Не. Я узгадаў просто, што так. Ой, так, ну што, працягваем экзекуцыю. Давайте. О, гісторыкі, клас. Ну, так. Добра. Я быўшы... Давай выбірай калабаранта. У нас тут ёсць быўшы супрацоўнік музея ВОВ. Можа... Ну, Ну, тады калабаранты за 400. Гэта маладзёжная арганізацыя, створаная ў 1942 годзе на акупаваных тэрыторыях. У 1943 годзе арганізацыя была легалізавана акупацыйнымі ўладамі і налічвала 10 000 чалавек.
Гэта у 42-м годзе. Моладзевая арганізацыя. Саюз беларускай моладзі. Саюз беларускай моладзі. Мгм. Так, моладзевы. Так. Добра, давайте антысоветский рух коллаборант 200. За 200, давайте. В 44 Так. годзе было створана военное подразделение, якія фармальна падпарадкоўваліся беларускай цэнтральнай радзе. Як называлася створаная арганізацыя? Фу, капец, я ведаю зараз. Гэта не оборона, Абарона. ну, Ну, беларуская... слова абарона там ёсць. Так, беларуская краёвая оборона. Беларуская краёвая абарона. Так. У меня с Варшавой все белорусское повылетало, с этой Варшавы. Все память. Добро. Так. Быть молодым 100. Ну, гэта... Хто гэта? Ну там уже был першых, то есть. Не, вось зараз можна націскаць. Давайте. Вячка. Зимон Станиславович. Ну тут сам же все ведают. Так, ну окей. Ну, тады давайте НАТО 500. НАТО за 500. Пятый артыкул НАТО аб рэакцыі на ўзброены напад на ўдзельніка альянсу прымяняўся толькі адзін раз. Калі? У якім годзе? У 21 стагоддзі, я нават так скажу. У сувязі з нападзеннем на США. Гэта можа Ірак, так? Ірак напаў на США, ну амаль што. Ну, як бы... Ну, я кажу, краіна, та, ці не? З іракскім звязана? Звязана з Іракам, звязана. І трэба год называць, так? На. І трэба назваць год... У тебя яшчэ ёсць 5 секунд. 2001 год. 2001 год. Так, ну як бы, з Іракам, карці кажучы, все пасля хмарачосу. Так, российская позиция. Так, российская позиция. Ну что тут, як бы... Все ровно на все отказывать будете. Так, российская позиция... Да. У Москве мост, на якім быў застрэлены гэты палітычны дзеяч, неафіцыйна называюць яго імём. Юрась? Ну, Немцов. Немцов. Так. Далей... Бацькі нацыі 200. Бацькі за 200. Гэта другі па вядомасці рэйхсканцлер, які прыклаў шмат намаганняў для з'яўлення гэтай нацыі і пераўтварэння сваёй краіны ў вялікую дзяржаву. Другі па вядомасці. Сколькі у нас рэйхсканцлераў? Гітлера, я думаю, все ведаюць, а вось другога... Так. Господи, що мне імя сказаць? А. Вячка? Добра. Дуча. Дуча, рейхсканцлер? Давай я скажу, что его зовут Отто. А ты скажешь, кстати. Неправильно, ну все. Ну, нажимайте. Уже поздно мне. Ксюша? Все, уже. Да. Все. Так, я могу, да? Да. Отто фон Бисмарк. Отто фон Бисмарк. Головне поспеть тут яшчэ таксама важна. Рэакцыя. Ну, тут Так, калі адначасова там рандомна выбіраецца. Ладно, российская позиция 200. Ну, за 200. Да. Пісьменнік-сатырык, аўтар праграмы «Куклы», які яшчэ займаўся сексам з матрацам. Вячка? Шендерович. Шендерович. Нечым мы з ім падобныя.
Таксама аўтар кукол. В пэўнай ступені. Добра, антысавецкі рух 100. Гэтай легендарнай арганізацыяй кіраваў Міхась Вітушка. Аднак я дачытаю вопрос. Пры пазначы колькасці ўдзельнікаў існуюць палярныя ацэнкі. Адны лічаць, што там было ўсяго некалькі чалавек, іншыя кажуць аб некалькіх дзесятках тысяч, якія збіраліся ў Налібоцкай пушчы. Ксюша? Зубр? Не. Зубар — это 2000-е. Юрась? Чорны кот. Чорны кот. Што, ён існаваў ці не? Ну хіба так. І колькі там было? Просто яго Чатыры? просто пасляваенныя многія як бы яго перабольшвалі, нацыяльна перабольшвалі колькасць, мне здаецца, і ўплыў. Але я думаю, што як агулам факт это існавання ёсць. Так, што ў нас было быць маладым. Карцінашкі паглядзім. Давайте паглядзім, хто гэта за выдатны афіцэр. Хто раней Юрась? быў? Хто? Ну, Гэта так, що- хіба Нікалай Статкевіч? Нікалай Статкевіч. Так, Ну тут было сапраўды проста, мне здаецца. ну так. Добра. Калабаранты і Калабаранты. рух антысавецкі 500. Радзько, Вітушка, Касмовіч, Саковіч, Аляхновіч, Гадлеўскі. Все гэтыя людзі былі ў арганізацыі, якая займалася палітычнай, а пасля і ваеннай барацьбой за з'яўленне незалежнай Беларусі. Арганізацыя была створана або ў 39-м, або ў 42-м годзе, спыніла існаванне ў сярэдзіне 50-х. Это некая партыя. Беларуская незалежніцкая партыя. Ну, сапраўды працавала. Ну, незалежная так. Беларуская незалежная партыя. Нешта памятаеш. Так, добра. Так. По Вікіпедыі. Палітык по Вікіпедыі. По Вікіпедыі за 100. Политическая партия, академия. Ух, якая тут. Да, да. Хто у нас глава ментоў быў па Фрунзенскім раёне, а потым выкладаў свой член у Тэлеграм. Блин, ну это уже такая... Гайдукевич, наш пан Олег Гайдукевич. Слухай, ён быў дакладны, ліберальна-дэмакратычны, а я чамусьці думаў, што там это... Карацей, все. Партыя мяне збіла з пантэлыку, а астатнія... Ты думаешь, это сапраўдны ліберал? Ліберал? Не, так гэта... Асобы, якія яскрава паказваюць, што ёсць лібералізм у разуменні Беларусі сучасных, это Жыриновскі, вось, Расія, ліберальная партыя, і Гайдукевич. Лібералы. Ну, тыповы, класычны. Так, давай тады бацькі нацыі 400. Парламент у 1934 годзе прысвоіў гэтаму чалавеку прозвішча, якое пераводзіцца як бацька гэтага народа. Чалавек быў рэвалюцыянерам і першым прэзідэнтам краіны, які змог захаваць і рэфармаваць асноўную частку імперыі. Ну, Італія? Не Італія. Не Італія. Не Італія... А гэта ўжо адказ? Ну, окей. Не, ты ўжо адказвай што-небудзь. Я адказваю, добра, і бацька гэтага народа. Ну, яго клічка пераводзіцца як отец гэтага народа. Гішпанія, Італія. 5 секунд, давай. Добра. Не Гішпанія, не Італія, добра, тады все. Іншыя варыянты? Ну што, давайте я подскажу так, што гэта краіна большай часткай знаходзіцца ў Азіі. Якая у нас азіяцкая імперыя развалілась пасля Першай сусветнай? Пасля Першай сусветнай вайны. Так. Жміць пас, карацей. Мустафа Кемаль Ататюрк. Пляшку.
Я чомусь на Європі сконцентрований, європоцентризм, правильно Мгм. таким бути. Мгм. А хто Так, вибирає? Юрась, ти вибираєш. Ти опошній правильно Добре. сказав. Добре, російська опозиція за 300. Треба різностайність. Лідер партії, яка об'єдновує ультралеву і ультраправу ідеологію. Але питання, сосал у негра или нет, так і засталося без докладного отказу. Ну, 2 человека потрапили у бан, Ксюша не нажимала. Давайте еще раз. Девячка. Ну, это Эдуард Лимонов. Эдуард Лимонов. Такс, ну, давайте тады быть молодым 400. О, тут буде некий голый подлеток. Так, Вячка, ще раз нажимай. Зараз у тебя бан пройдет. Так, Мгм. прошу. Ну, гэта рэпер Вінсент, калі я правильно яго пазнаю Бля, у інтэрнаце. я вот не упэўнен. Кінаўпісцы. Вінсент это один его проект ці не? Ну, давай. я про Нуці так само тільки його ведаю. Да, Ну, по-моему, я толькі по проекте... нажму «нет» пакуль што. Ось, Ага. но мне трэба праверыць, потому што падаецца, ён зараз вядомы пад іншы. А, фу, гэта ж, бляха, все. Яны падобныя просто. Все, я ведаю, хто гэта. Ну, але все. Увы. Ну, в Варшаве Увы, стадыён сабраў, ёп. Так, так, так. А, ясно. А гэта ён? Гэта ён, ну... не Ну, подумал. калі, давай, Звілей- скажи, Гэта і Корж, дадзі так? іншы. Макс Корж. Да ну. Але яны з Вінсентом звязаны, што цікава. Так, так, так. То, так, яны. Это все Ясно, супер. тогдашняя вилийская тусовка рэперская была. Ну. Так. Окей, НАТО за 100. НАТО за 100. У процівагу НАТО Савецкі Саюз стварыў свае ваеннае аб'яднанне. Як оно называлася? Варшаўская дамова. Варшаўская дамова. Варшаўская дамова. Так. Палітык па Вікіпедыі. Палітык за 500. Ох, ёп. Шасці, можна Так. трохи. Ну, я могу там прочитать что-нибудь. 3-й старшыня Еўракамісіі, 6-й старшыня Савету Рэспублікі, 7-й прэм'ер-міністр, 1-й старшыня прэзідіума, 12... падобны чувак на шарпея, караці. Не Фару. шарпі. Ладно, рызыкну. Ну, давай. Ну, гэта Мясніковіч. А ён на шарпі падобны? Ну, больш за ўсіх. Прабачце меня, Михаил, за мой лукізм. Я не хотел вас покрыўдзіць. Так, ну тут... Ну, давайте, бацькі нацыі 500. Бацькі за 500. Гэты чалавек стаў першым прэзідэнтам Чэхаславакіі дастаткова паспяховым. Ён меў паафіцыйную мянушку бацька, існаваў і культ прэзідэнта-вызваліцеля. Зрэшты, чэхі да яго і зараз ставяцца добра. Выпускаюць памятныя манеты, называюць вуліцы і універы. Гэта за 500. Завуць яго Томаш. Юрась? Гэта не шматлікі, як бы, здзечаў Чэхіі, каго, мне здаецца, я памятаю. Томаш Масарык. Томаш Масарык. Добра. Ну, давайте. Расійская апозіцыя 400. Апазіцыйны палітик, які змог у 13-м годзе стаць мэрам буйнога горада. Таксама вядомы сваім твітарам, у якім пісаў усё, што думае пра дзеянні ўладаў. Ды і зараз піша. Абзываю всіх всеми Юрась. Мне здаецца, гэта Новосибирск, ці як Новосибірск. яго горад? Новосибирск, у Дудя быў інтэрв'ю. Все, кажется, без сенсу. Я ведаю, хто гэта, але прозвішча забыў. Так бывае. Так бывае. Ну, не ведаю. Першую літару скажы хаця б. Не, ты у нас на першым месцы, не скажу. Добра. Вячка, нажми пас, ці адкажы. Можу пачакаць. Я не памятаю яго Ройзман. прозвішча. Біты я яго памятаю. Ну, конечно. Рифму, хуифму і все іншыя штукі так часто мало хто выкарыстоўвае.
А, я Храм, выбираю. хуерам. Угу, і все таке. Добре. Треба знищати НАТО. Давайте я знищимо НАТО. Так, НАТО 200. Гэта адзіная краіна НАТО, якая знаходзіцца ў Азіі. Ксенія? Що? Ой, я не упевнена. Да, може, Ізраїль? Ні? Ну, побач з Ізраїлем, давай Блін. яшчэ адзін варыянт. Побач. Ну, воно не межує з Ізраїлем, ні? Падаецца, не. Турція? Ну, вони до себе лічують, та, якби, Да. Ну, ладно. Тема на себе був розв'яз. Вони ж кандидати у розв'яз, А, коли не всё помиляюсь. яшчэ. Тобто, вони ж якби ми турки. Так, вибачце, гэта краіна апошняя на дадзены момант далучылася да НАТО. Тут апошняе пытанне, яно само запусцілася. Вячка? Фінляндія. Суседняя з Фінляндыяй краіна. Бляха. Ну, у Фінляндыі два суседа. Адзін Расія і другі адказ на гэтае пытанне. Эстонія. Отвратительно. Юрась? Швеція? Та не, там розніца ў тыдзень ці колькі далучылася. Так, Вось яны я то и амаль кажу, одно что число. я только читал в новинах, что Россия гнала на Финляндию. Так, ну вось. На. Ну што, першы раунд у нас скончыўся. На трэцяе месца у нас Вячка з мінус 200. На другім Ксенія, на першым Юрась. І, ну, слухайце, былі і горш гульні па адказам, я вам так скажу. Былі значна горш. Было так, што ўсе 3 чалавека былі ў мінусе. Таму добра. Ну, у любым выпадку, все, чакаю лайки, подписки і каменты на гэты конт і пра карэктнасць пытання пра Швецыю і пра то, ці падобны насамрэч Мясніковіч на Шарпея, там таксама ў адказ. Ось. А мы пераходзім до другого раунда. Так, тэмы. Беларускія мемы, кіраўнікі Францыі, Еўрабачання, ярбы гарадоў, Ізраіль супраць арабаў і назіраем. Назіраем гэта пра назіральнікаў на выбарах, я думаю, астатняе зразумела. Пачынае Вячка. Ну, давайте гербы городов 600. За 600 гербы. Угу. Ксенія. А, не, стой. А тут есть фальшстарт ці ні? Бля, Ну, был уже фальстарт, всё. я... Ну, все, ты уже не отказал. ведаю. Да, давайте залишим. Все. Так. Сорі. Ксения, нажми еще раз, короче. Ага. Да, Всё. Пружан, да. Все, выбачьте, это я тут тупанул. Выбирай. Так, назираем 400. Назираем за 400. Скаргі падаюць адны і тыя ж людзі, некалькі дзесяткаў. Ім абяцана плата за падачу скарг. Пытанне ўжо вырашана тэрытарыяльнай камісіяй, але ўсё роўна ідзе скарга ў цэнтральную. Відавочна здзельная аплата працы. Так, аб незалежных назіральніках адклікалася адна вядомая асоба. Лукашенко? Нет. Нет. Это некая вядомая жанчына. Вячка? Ну, гэта Ярмошина, бо яна гэта што курыравала. Да, слухай, Што вось сёння калі сёння з гэтай пытанне пра кабетай Ярмошину ты адказваеш. шчасце сну. Ну, дык такая милая жанчынка. Ну, клас. Так, добра. Добра. Ну, давайте Еўрабачанне 400. Раптам. Еўрабачанне 400. Гэта краіна дала Беларусі больш за ўсіх балаў за ўвесь час нашага ўдзелу ў конкурсе. Можна звонок бабулі? Можна. Алло, бабуль. Да, онучак. Так, ну гэта вельмі складанае пытанне. Да, господи, тут две краіны, два варыянты падаецца, не? Юрась? Ну, Россия? Нет, не гэты варыянт, другі. Дакладна не Россия. Другі, значыцца, варыянт, ясно. Да, значыцца другі варыянт. Ну, я... Ну, які другі варыянт? Да ладно.
Да я ж не могу отказывать. Ну, ты не можешь. А, Так что, ого, ну, сур'ёзна. Так, добра, працягваем катаваць бабулю, але папрасцей возьмем пытанне. Еўрабачанне 200. 200. Гэты чалавек заняў самае высокае месца сярод удзельнікаў ад Беларусі на Еўрабачанні. Бабуля ведае? Ксения? Этот Змитер колдун? Колдун, колдун. а якое, коли не секрет? Пятое. Я не памятаю. Ого. От 4 до 6. Давайте так. Все, добре. Так, назираем 600. Назіральнікі за 600. Ох, нягледзячы на тое, што ўлады Беларусі забаранілі ўдзел назіральнікаў ад гэтай краіны ў маніторынгу выбараў, нашы назіральнікі збіраюцца прыняць у іх удзел. Мы паедзем у Беларусь, нягледзячы ні на што. Назіральнікі будуць дзейнічаць адэкватна, ва ўсякім выпадку намі ўсё будзе зафіксавана. І гэта будзе яшчэ адной падтрымкай беларускаму народу ў тым, што мы яшчэ раз зафіксуем нелегітымнасць гэтых выбараў. Прадстаўнікі якой краіны зрабілі гэтую заяву ў лютым 2006 года. Краіна ў Азіі знаходзіцца. Ого. Так, на Кавказе. Ну, есть некалькі варыянтаў. Колькі? 3, 2. Ну, типа того, да. Я не ведаю, я стрымаюсь. Юрась. Грузия? Грузія. Ну, Саакашвілі, там якраз дэмакраты. Так. Твой час был, коли... Мгм. Так. Белорусские мемы 200. Не, мы за 200. Супернатурал беларускай палітыкі, якому ўзламалі тэлеграм. А, стой, Юрась, выбушваешкі фальстарт. Ну так, уже тут мелькал, он с подаркой такие ж, либерал наш. Да. Ну, вось вы подзялілі вяшкі Ярвоша, до тебе Гайдукевич. Так, давайте. Кіраўнікі Франції. Кіраўнікі 200. Францыі за 200. Хто стаў кіраўніком Францыі пасля падзення Першай Рэспублікі? Пасля Першай Рэспублікі. З'явіўся ў іх імператар пасля Першай Рэспублікі. Ксения? Наполеон? Наполеон за 200, правильно. Так, Што? я думаю, тут трэба канкрэтна які указаць. Але ну, все добре. Ну, Іх же столькі гэтых Наполеонаў. Ну, я думаю, што гэта быў першы Наполеон. галоўнае, што не Добра. торт. Так. Ксюша? Так, ладно, я не ведаю, канешне, але Ізраіль вэсэ арабы 200. За 200. Ізраіль і арабы. Другая араба-ізраільская вайна працягнулася менш за тыдзень і называецца па колькасці дзён. Як? Ксения? Так, вот шестидзённая, нет? Шестидзённая. Назираем 800. Добра. Практычна ўсе правы назіральніка пералічаны ў 13 артыкуле выбарчага кодекса. Згодна з якім прынцыпам, які прапісаны ў назве артыкула, у людзей ёсць гэтыя правы. Як там у кодексе напісана? Так, быў хто-небудзь назіральнікам на выбарах тут? Да. Нет, я не. Вось, адзін чалавек быў. Я не ведаю. О, ну, тады жміце пас. Лагічна. Голаснасць, ага. Голаснасць, так, добре. Так. Беларускія мемы 400. Мемы за 400. Гэта старое відэа пра жанчыну, у якой пра нешта гаворыць імя Ібрагім. Распаўсюдзілася даволі шырока і вядома пад назвай яе галаўнога убору. Якога? Вяшка? Канді Бобер. Канді Бобер. Да. Это не значыць, што я женщина ці балерына. Так. Так, ну давайте. Ярбы гарадоў 800. Ярбы за 800.
Яшчэ раз паспрабуй. Пробую. Давай. Гэта Браслаў. Браслаў. Так. Гэта мае дачыненне да масонаў ці не? Да масонаў, канешне, мае. Браслаў масонскі горад? Клас. Ну, шмат які горад. Браслаў у свой Ну, час гэта ж быў можа, нармальным гэта ж такім можа цэнтрам. проект. Не абавязкова масон. Ну, але масоны там Але таксама былі. Так, ну давайте назіраем 200. За 200. Давайте. Гэта электронная платформа была створана ў 2020 годзе для кантролю за улікам галасоў. Назовіце яе. Голос. Голас. Голос! Голос. Ну, тут все ведали. Тут. Ну, Так. Так, Еўрабачанне 600. Еўрабачанне за 600. Першыя прадстаўнікі Беларусі на Еўрабачанні менавіта яны. Ух. 2004 год. Склада... здаецца. Да, там Господи. быў чувак з гэтым са скрыпкай і некая дзяўчына. Здаецца так. Господи, я глядзеў у дзяцінстве Еўрабачання. Памятаю. І Константин, так? І Константин. Хто і Константин? Яна і Константин. Александра і Константин? Александра і Константин. Не? Так, так. Так. У 200. Угу. Ну, тут... Так, а тут... Я... Можна націскаць? Калі? Адразу можна калігер? Ну, Гомель? Гомель. Праз 5 секунд, калі картинка з'яўляецца. все, добре. Это ж зменено. Ну, я не ведаю, у меня бачна рамачку. Ці бачна у вас рамачку, якая з'яўляецца? Да, бачно. Так. Вось, калі яна з'явіцца, тады можна. Беларускія мемы 600. Мемы за 600. На якое слово негатыўна рэагуе значная частка беларускага інтэрнэту на думку Луркмора і іншых інтэрнэт-тролей? Юрась? Ну, Белоруссия. Беларусія. Что ж. Так. Израиль, арабы. Падчас першай араба-ізраільскай вайны сярод арабаў пайшла чутка, што габрэі выкарыстоўваюць гэтую зброю, якая адносна нядаўна з'явілася. Што за зброя? З'явілася нядаўна ў параўнанні з 49 годам. Ядровые? Так. Ну, атомные. Давай. Назиральники 1000. Назіральнікі 1000. 1000, я думаю, зараз мне просто. Камісіі часта забараняюць назіральнікам рабіць фота пратаколу, гаворачы аб тым, што на ўчастку ім фатаграфаваць нельга. А як можна зрабіць копію пратакола згодна з законам? Што там напісана ў кодексе? Ладно, я не упэўнена, но хай будзе просто перепісаць. Давай я не отниму у тебе балу. Ну, тому что формально, да, переписать, але тут трэба формулёўка з кодекса. Ну, я тады не ведаю. Ну, Яшка. Давайте я паспрабую. Трэба у той самай камісіі зрабіць завераную копію пратакола. Не. Не? Ну, цікава. Ладно, это, напэўна, некарэктнае пытанне, таму я ні ў каго не Я отнимаю балы. посмотрю. Своими силами. Выдатна, арыгінальна. Ну, так написано ў законе, а што гэта значыць, камісія не адказвае. Ну ясно. Так, Юрась, белорусские мемы за 800. за 800. Я иду на выборы, ты идешь на выборы, я иду на выборы, мы идем на выборы. Дадайте галоўны радок гэтага мемнага ролика БРСМ. Можно натискать. Ксения? Выборы, дурыборы. Выборы, дурыборы. Ой, там за 1000 лёгкае пытанне, якое я не пераставіў. У мяне.
Ну, гэта вам, да, заранее кажу. Это дзе лёгкае пытанне? Беларускія мемы за 1000 это будзе занадта Ну, лёгкае. давайте беларускія мемы паверым. Давайте. Галоўны мем беларускага дзіцячага Еўрабачання. Выканаўца і аўтара песні вінаваці ў сатанізме як мінімум. Ёсць. Волшебный кролик. Там нават без Рисует перакладу, мелом. но волшебный кролик. Этис, атис аниматис, Атис, атис. Ну. Кіраўнікі Францыі 400. Першы манарх з часоў рымскай імперыі, які здолеў аб'яднаць пад сваёй уладай значныя еўрапейскія тэрыторыі. Нацыянальны міф Францыі ўводзіць да яго пачатак французскай дзяржаўнасці. Ну, Наполеон Бонапарт. М-м. Луи... А, не, все. Вибачаюсь. Добре, давайте. Ну, клікуха ў яго была вялікі. А імя пачыналася на літару К. А, все. Ну, добре. Ну, Карл. Так, Карл. так. Ага. О, не ведаў, што з яго лічыцца пачынанне. Так, ну, давайте тады Ізраиль versus арабы 1000. Да. Гэта самая буйная па насельніцтве краіна свету, якая не мае нармальных кантактаў з Ізраілем з-за араба-ізраільскага канфлікту. То есть самая буйная з тых, у якога не мае кантактаў з Ізраілем. Знаходзіцца ў Азіі. Но не мае... Да, Ксюша? Ну, это, можа, неправільна, Іран? Не. Ну, таксама не мае, но гэта краіна, у нее 4-й ці 5-й радок па насельніцтву у свеце. У них не мае Самая буйная ў свеце? 4-й ці 5-й радок па насельніцтву ў свеце ў гэтай краіны. У ёй не мае адносінаў з Ізраілем. Праз арабо-ізраільскі канфлікт. Угу. Ну, таму што там мусульмане галоўныя, да. Ніякіх межаў з Ізраілем няма, і ніякага дачынення да Ізраіля яны не маюць насамрэч. 5 секунд. Я здаюсь. Не. Окей. Индонезия. О, прикольно. Ну, там же мусульмане Так. все-таки какие-то. Ну так. Вячка. Ну, давайте. Гербы городов 400. РБ за 400. О, гімн одразу згадаўся. Давай еще раз. Тискаю. Давай, Вячка. Ну, это Барановичи. Баранович. Барановичский городок. Барановичи. Ой, Барановичи. Тэнкс. Ну, давайте кіраўнікі Францыі за 800. За 800. Гэтую фразу вымовіў кароль Людовік XIV, і яна даволі выразна апісвае абсалютную манархію, хоць зараз часта выкарыстоўваецца ў іранічным ключы або прыпісваецца розным аўтакратам. Дзяржава. Угу. Ну, Мне здаецца, што гэта ж ягонае, што дзяржава гэта я. дзяржава гэта я. Дзяржава гэта я. Так, кіраўнікі Францыі, Еўрабачання, гарадоў. Давай гербы дабіваць. Давайте. Гербы городов. А. Не, нельга так. Ну, добре. Зараз можна. Давай. Заслав'я? Заслав'я. Слава Заслав'я. Слава. Так. Давайте Еўрабачанне 800. Еўрабачанне за 800. Гэты чалавек хацеў выступаць на сцэне без адзення разам з ваўкамі. Праўда, потым перадумаў. Вячка.
Гэта Іван. Господи, у нас на самой правильной интонации. Ах. Так, ну давайте тады дабіваць гэтае еўрабачанне. Бабушке так и не позвонил. Першапачатковая песня Я Анастасии б Винниковой пасля- называлась «Born in Беларуси», а пасля некаторыя крытыкі песню перарабілі ў «I am Belarusian», а потым перарабілі яшчэ раз, назваўшы так. Что ты про бабушку казаў? I'm Литвин. Я не ведаю. Ой, літвіністы ў Польшы сядзяць на самом. Так, штаб знаходзіцца тут. Калі Казалі, што гэтая песня кавер на сектор газа, калхозны панк яшчэ. Па матыву. Вячка? моя Беларусь па выніку была. Не? Не. Ну ясна. I love Беларусь. Просто была яшчэ рускаймоўная версія. Да, на русском Так что- версия был. Блин, треба Так, послухаць. там так і была. Моя Беларусь. Я таму і прыгадаў. Так. Ну, у двух версіях была. Ну, так. Ну, давайте Израиль versus арабы 800. Палесціна ад і да, арабская ісламская земля. Адмова нават ад пядзя яе лічыцца смяротным грахом. Існаванне сіянісцкай дзяржавы ненатуральна. Шарыят забараняе прызнанне яго існавання на любой частцы палесцінскай зямлі. Заявіў у 12 годзе лідер Хамас, бла-бла-бла. Ад чаго і да чаго у нас Палесціна павінна быць? Мне казалі, што гэта вядомы лозунг і што занадта простае пытанне. Ну, вось. Я вырашыў, што не, нармальнае. Ну вось, амаль як Беларусь. Ад чырвонага да гэтага да міжземнага? Нет. Ну, там толькі адзін Нет? размора фігуруе. Ну, там свяшчэннае не мора ёсць. Ад мора да чагосьці і да іншага чагосьці свяшчэннага. Да. Дракі да мора. Ярдан. Угу. Так, ну давайте доб'ем Израиль і арабаў. Так, трэба іх, нарэшце. Давайте вырашым канфлікт. Фактычна, гэта ізраільскія калгасы, якія выявлялі сабой калектывы з агульнай маёмасцю і роўнасцю працы і спажывання. Іх распаўсюджанне ў пачатку і сярэдзіне 20 стагоддзя дазволіла яўрэям замацавацца на сучасных тэрыторыях. Кібуцы? Кібуц. Ну што, два пытання? Давайте гэтых французаў. Французаў. Так, гэты прэзідэнт быў прыгавораны да турэмнага тэрміну ў сувязі з карупцыяй, таксама браў грошы ў Кадафі на сваю выбарчую кампанію. Зараз, падаецца, якраз нядаўна яго пасадзілі некалькі гадоў таму. Господи, падказкі, якія ў мяне ёсць, яны таксама лукісцкія, таму я не буду казаць нічога. Ладно, ну я магу літару сказаць. На «С» фамілія пачынаецца. Добра, у яго нос яшчэ здаравенны. Ну Дачка. все, Николя Саркози. Я не ведаў, што ён браў грошы ў Кадафі. Все Так, астатняе таксама. Цікава. І, дарэчы, не ведаў, ці пасадзілі яго, толькі ведаў пра тое, што працэс ідзе. Все, вынеслі ўжо, вынеслі. Ясна. Гэты чалавек падпісваў дакументы ад Францыі падчас мюнхенскай змовы. Чэмберлен ад Англіі, Гітлер і Мусаліні ад Асі, Мгм. Юрась, ты адзіны, хто яшчэ думае. Так. Не памятаю. Чемберлен все затуліў сабой. Ага. Гітлер. І Гітлер Мусаліні. Гітлер. Даладзе. Даладзе. Ну, Ну што зробіш? І мы пераходзім до трэцяга раунду. І сітуацыя у нас нават змянілася. Вячка у нас паправіў свой узровень 2600. На першым месцы Ну, Юрась дзякуючы 5200. Еўрабачанню. Дзякуючы Еўрабачанню. Разумею, што... Ну, Ты спрабаваў у него Лідачкі. удзельнічаць, кстати?
У Еўрабачанні? Не. Я ведаю, хто спрабаваў з металістаў і рокераў. Хто зніч спрабаваў? Зніч сапраўды спрабаваў, і яшчэ Супербулс, гэта там, дзе Мышкевіч на вакале. Яны А, і гэты ж ездзіў, які за Ілянам пеў. 15, здаецца, 17. Просто я глядзеў самую трэшовую выбарку з адбору на адбор на беларускае Еўрабачанне. Вось там весело павінна быць. Алесь Таболіч там гаўкаў. Вельмі міла было. Былі ж часы. Таболіч. Давайте до третьего раунду. Выканаўца па тэксце, беларуская арфаграфія, стварэнне ЕС, афрыканскія прэзідэнты, ілюстрацыя і міфалогія, храмы. Трэба нешта патлумачыць? Ды не. Ну, Ой, так, славук. арфаграфія, выканаўца па тэксце, тут будзе тэкст, трэба будзе назваць яго гурт ці аўтара, ілюстрацыі па міфалогіі ўзяты з малюнкаў Славука. Здаецца, ўсё. Ксюша пачынае. Иллюстрации и мифология 600. Хто гэта? Так, вось можна зараз. Гэта Багнік. Тэкс. Ну тады выканаўца па тэксце 1200. 1200. Беларусы зразумеюць, што так жыць немагчыма, скінуць цяжкае каменне з плячыма, кожны ў сэрцы палюбіць сваю радзіму, і тады ўзыце сонейка над нашай краінай мараў. Што гэта за... Лунклан? Лунклан. Ну, корж Лунклан. Так. Слухай, 3 разы сёння корж, ці 2? 2. Ладно, не Два перабарщу, пакуль, да. скажу. Так, давайте орфография 900. Як называецца чаргаванне цвёрдых язычных гукаў ДТ з мягкім ДЦ? Дзіці. Чаргаванне? Як яно можна назвати? Ну, ось у правілах написано чаргаванне. Юрась? Ну, як это называется? Декани-текани? Декани-текани. Ну. Добра. Вось гэта тэма, афрыканскі прыт, это супер тэма. Я баюся да гэтага нават дакранацца. Я стараўся яе просто рабіць. Но, то есть, я там мог, хто спонсировал і раз афрыканскіх прэзідэнтаў там. Давайте храмы за 600. Храмы за 600. Гэты касцёл знаходзіцца каля ўрадавага аб'екта і на дадзены момант закрыты па палітычных прычынах. Юрась першы. Касцёл Сымона і Леда. Ну, чырвона. Касцёл. Храмы. Стварэнне. Ну, тут таксама. Я б не казаў, што надта ўсё круто. Давайте 900. Стварэнне еўразвязу. Апошняя краіна, якая ўступіла ў ЕС на дадзены момант. Зараз все праеб... Але, ну, трэба і праё часам. Хай гэта будзе Харватыя. Ну і навошта ты так робіш? Ну, гэта сапраўды. Я не быў пэўны. Это было вельмі непэўна. Але, ну, значыцца Харватыя. Бля, афрыканскі... Ну, хоць і Ну, добра, трэба як бы ўжо іншым даць голас. Бо што так, давайце афрыканскія прэзідэнты. Ну, вось, не будзем рыфму згадваць, проста за 300. За 300. Так. Што-то про трактарыста. Пры гэтым прэзідэнце адбывалася выцясненне белага насельніцтва з краіны, а ў эканоміцы працягвалася вядомая на ўвесь свет гіперінфляцыя. Налетайте. Тут мне ўжо трэба дзядзьку набіраць. А не бабулю. Я забыў, як яго па імені отчеству, ён у мяне вёў гісторыю. Евген Александрович. Евген Александрович. Так, ён Ну, з Зімбабве афрыканскіх краіна. прэзідэнтаў.
Хто кіраваў Беспрацоўна. Зімбабве? То, што краіна Зімбабве, я ведаю, там былі трыльёны, білёны, але прозвішча. Ага. Мугаба. Мугаба. Ну вось. Ну, відавочна ж Мугаба, ну што вы. Ну, так, логічна. Добра, дайце яшчэ, давайце. А вось то я так, што там будзе цікава? Беларуская геаграфія 1500. Літара нескладовая ў свой час планавалі яе весці ў алфавіт гэтага азіяцкага народа, які з'яўляецца найбуйнейшай нацыянальнай меншасцю РФ, таксама пражывае ў Беларусі, Украіне, Казахстане, Пакістане і іншых краінах. Дзе магла з'явіцца нескладовая, да. Татары? Ну, ты нажмі і даведаешся. А, так я Нажала, выбач. Слухай, да? Круто. Та-та-та-та-та-та. Так, беларуская арфаграфія 1200. Ну, падабаецца вам гэтая тэма. Так. Добра. Якія два цвёрдыя гукі не маюць спецыяльных літар у алфавіце? Два тыповыя беларускія цвёрды. Памятаеце, гукі гэта тое, што ў квадратных. Так. Юрась. Ну, дж-дз. Так, мне не падабаецца гэта тэма, нешта вы на яе адказваеце. Добра, давайте по тэксце за 900. За 900. Ну, я нават не ведаю, можа нехта хоча спець. Мяне ўцешыць себя, што вроде ты не самы. Так, трэба, каб все можна націскаць. Ксенія. Это петля пристрастия. Петля пристрастия. А я вас не назвал бы. Я не такі аматар іх, але... Я так сам. Мне ўсе броцы на майцы просто напісаны, тому Так, ну, гэта вось. напісаны. Беларус... Не. Храмы 900. Храмы за 900. Паводле некаторых звестак, самае старое дзеючае капішча Еўропы знаходзілася ў Менску. А да якога года яно дзейнічала? З дакладнасцю да 10 гадоў. Я ведаю, што за 20-е капішча. стагоддзе. Год. Вячка? Ну, 1980-е гады. так. мне Там, здаецца, там дзе рэстаран старое русло. Менш давай. Менш. Вже страляли з ветерана. Ну, 80-е. але- Стреляли. Так, З дакладнасцю до 10. Ну, Только 30-е, 80-х, гэта не дакладнасць. Ну, 30-е 1900, значить. Бля, нешта я занадто подказаў, да? Ну, Так, слухай, так оно ж дзейнічала. І пасля вайны. Туды не, там- яно там просто спыніла люди дзейнасць. прыходзілі. Камень дед, это ж капіши. Камень дед, так, але самі абрады не адбываліся там. Не было Ну святара. так. А камень по выніку вывезли ў 80-е гады ў музей Музею. Так, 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 у так. Вручча. Цяпер там дагэтуль людзі прыходзяць. Так, Ну, там і медом добре, полівають. що приходять Так. Ой, што я там тільки не робив. тепер. Что, господи, что ты там робил? Это ты все равно даже коли что незаконное. Так, я О. скажу, коли можно отказывать. Ага. Можно отказывать. Хто гэта? Гэта- Што за чувак? Ой, я пераблуд. Але ўжо трэба адказваць. Я щось... Мгм. Гэта ж не лазнік, не? Я што падумаў пра лазню Не, адразу. І он жыве ў Лазнік. іншай забудове. Мгм. Бляха. Не дамавік, не лазнік. Перапутаў з лазнікам. Добра, тады не. Мгм. Найн. Найн. Ну, Ну, это я... тут Нехта лічыць, што это Ёсць. альтэрнатыўны дымаік. Ну, ёсць... ну, з чым ходзіць са снапамі, жыве на сенавале. Я не памятаю, як на беларускам сенавал, кстати. Вячка. Ну, а ўсень? Не. Ён, не ўсень. Не ўсень. А, еўнік. Еўнік. Так, ну добра, працягваем на Славука глядзець. Глядзім Славука. О, Так, ну гэта па маёй спецыяльнасці. Ну-ка. Ну, гэта апівень. Не апівень. Не,
Ну, я тогда выкликаю полицию. Это жанчына падаецца, не? Ну так, але... Ну, подаецца. Блин. Хаця я не ведаю насамрэч. Трэба паглядзець Не знаю. апіўня, як ён павінен выглядаць. Не. Бадзюля? Бадзю. Это Ну, одно і тое, нормально. што і апівень ці не? Ну, не зусім, але сэнс той же. Заливать людям лыч. Мгм. Ну, добра. Так, тады давайте. Афрыканскія прэзідэнты 1500. О, давайте. Ох. Адзіны афрыканскі футбаліст, уладальнік залатога мяча і прэзідэнт Ліберыі. Тут фанат футбола. Так пераможам гэты афрыканскіх прэзідэнтаў. Пас. Так. Добра. Пас, Выканаўца футбольны па тэксце вогуле пас. 1500. Так. Ну, Выканаўца па таксе. Ну, гэта для вяшкі зноў жа. Хаця, можа, яшчэ хто ў нас па металу тут. Ну, все, ясно. Демографическую дыру затыкают, залатают заплатами на старый город, Да, нас да, уже да. стоит. Ну, не гэта выбили мне, бедец. дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Да, ну так дачытай уже пытанне і адказвай. Ну, гэта ТТ-34, трек Родзіна. Таксама калегі па сцэне. Калісьці былі, калі існавалі. Цяпер перайначыліся ў гурт Торф. Они Так. что? Ну, гурт Торф, так. Але там частка ад ТТ-34, частка новых музыкаў. Так, ну давайте выканаўца па тэксце 600. БРСМ Ну, всё, раздавал ясно. всем значки, только ты нацепила от солнца очки. Ты у их не видишь почти ничего, в том числе отношения моего. Вячка. Ага. Ну, гэта РСП. Разбитое сердце пацана. Хутка праз месяц амаль што прыязджаюць у Вільнюс, так што обухаем з імі па калдырам. Так, добра. Ну, давайте даб'ем выканаўцу па тэксце. Давайте. Но я нават читать это не буду. Ну, гэта незаконна. Гэта незаконна. Ну, гэта Александр Саладуха. А у мяне, нарэшце, я усвядоміў, як працуе Аўтограф. сістэма з гэтымі таблічкамі. Аўтограф у Мінску застаўся, так ёсць. Так, добра. Што у нас тут горш за ўсё ідзе? Афрыканскія прэзідэнты 1200. Давайте. Раптам. Раптом. Ой-ой-ой-ой. Диктатор, каннибал, король Шотландии, пожыццёвы прэзідэнт, фельдмаршал, уладар усіх звяроў на зямлі і рыб у моры, заваёўнік брытанскай імперыі. Памёр у Саудаўскай Аравіі, пазбегнуўшы зняволення. Ах, ну тут дакладна вось. Дзядзька мне пра яго распавядаў. А я не памятаю. Вось сорамна будзе, калі дзядзька паглядзіць. Скажы, эх ты. афрыканец. Афрыканец. Ага. Афрыканец. Ну, афрыканец і король Шотландыі, ну, відавочна ж. Ага. Ну, Падаецца, я вот не памятаю, гэта ён ці яго сябар сватаўся яшчэ да Елізаветы? сябр. Не. Ідзе Амін? Ну, Казалі, што у яго ёсць там нейкія псіхічныя хваробы, но мы ўжо пра гэта Так. не ведаемся. ну, слухай, улічваючы, што ён быў каннібалам настолькі, што там забіваў сваіх апанентаў і ел іх. Ну, у прынцыпе, гэта класіка на афрыканскім кантыненце. Зато Я- костюм, строй был пригожий. Во-во-во-во-во, ён Так, пастаянна ў так. касцюмах Так, таких и... яны хадзіў. Ну, працягваем, карацей. Працягваем. Яшчэ. Гэты чалавек стаў прэзідэнтам у 66 годзе. Праз 10 гадоў абвясціў сябе імператарам. Зрынулі яго ў 79 годзе, але гэты прэзідэнт цар быў вядомым шырокай грамадскасці наперш за канібалізм. Таксама. Ну, Што там вы так кулінарыя- дрэнна ведаеце канібалаў? Напэўна, так. Я вось пра іх столькі прачытаў, што яны ў мяне все перамяшаліся, асабліва афрыканскія. Імя яго Жан. А, вось гэтага можа... Юрась. Мне здаецца, што Жан, так, Жан. дакладна. У яго такое французскае, так? Мгм. Жан Бадель? Бадель? Не, не Бадель, но на Б.
Жан Бедель, Жан Бедель. Ну давай. Апошняя літара А. Мне здаецца... Значит, может, это не про того, я думаю. Мне здаецца, про его. Каннибал с африканской этой, признай, Жан... Ну, Ну, добрый. Жан Бакаса. Бакаса. Мгм. Ну, даємо тоді африканських президентів. Так, прихильник ідеї панарабізму зринув короля Фарука, націоналізував Судетський канал, провів реформу, проіграв у війнах Ізраїлю і помер у 70-м. Легенда своєї країни. І подається героєм Совєтського Союзу? Може бути. По-моєму, так. Ага, але з іменами африканськими у мене трабли. Так що я пас. Юрай Зідов спробує подумати. Суэцкий канал. О, Єгипет. Ну так. Насер. Ага. А, Гамаль Насер, это офицеры это. На. Ну все, засталося все самое простое, короче. Ну давайте. Євген Красулін буде Так. незадоволений. Не-не-не, абсолютно не задоволены. Так, ну ясно. Хто? Це міфологія за 600. За 900. А, за 900? На, пробачте. Ага. Подказываю, что гэта з жалеза істота. Мгм. І яна есть дзяцей. Ксения? Ну, я не помню, железный человек. Так. Мгм. Белорусский железный Баба. человек. Так, храмы 1500. Храмы за 1,5. За полторашку. Самый старый дзеючы храм Беларусі, пабудаваны ў 12 стагоддзі, знаходзіцца ў Гародні. Я гляджу, все навучыліся хутка клікаць. Дзіўна, што гэта за полторы пытання. Ну, Ну, гэта каложская царква, ну конечно. да. Ну, тут, разумееце, ад складу удзельнікаў залежыць. Для кагосьці ВЯ быў занадта просты. Казалі, да не, ВЯ точно не 1500 прэзідэнт. Для кого африканские президенты просто? Мне Ну, Ну. вось, калі б майго дзядзьку, ён бы на ўсё адказаў дакладна. Гэта я дакладна Наступны ведаю. раз напишу яму. Тут Не, ну, будет адзінае, што было- красуліных. Один, что было адекватных, это с Насером. Але тут чисто, а все остальные там... Не, ну, дзядзька, улічваючы, што ўсіх гэтых дыктатараў аналізаваў, яго курс лекцый па дыктатурах усяго свету, то яны ўсе, ў прынцыпе, і былі дыктатарамі, так што ён усіх... Не, ну что, Амаль Джордж што. ВЯ, не, нормальный демократ. Ну, Пабыў 4 гады і сваліў трэніраваць там каманду ў Італіі. ну так, але там гэта все ён, ну, дзядзька разглядае рэчышчы ўвогуле руху всяго, то, канешне, і дэмакратаў ён таксама. Так, ну, Мгм. добра. Колькі Ага. літар у беларускай мове выкарыстоўваецца для абазначэння зычных гукаў? Лічыць будзеце? Не, мне сёння лянотна лічыць. Бля, треба лечить. Не лянота. Эх, можете полічыць галоснае і вы адмінусаваць. Я просто на шару скажу. Давай. 27. Не. Нет, там, мне здаецца, менш. Ну, Да, конечно. Да, 20. Мгм. Окей, доб'ем тады арфаграфію нашу любимую. Да. Якая літара пішацца ў першым складзе перад націскам замест Е і Ё? Так, пераживай, да. Як кажуць, апошняя літара, да, в альфабеце. А чаму гэта не за полторы было пытанне? Да, нешта не падумаў. Трэба было побольш паставіць. Добра. Давайте храмы 300. Храмы 300. Згодна з шэрагам апытанняў, касцёл у гэтай вёскі аграгарадкі з'яўляецца самым прыгожым касцёлам у Беларусі. Я паспрабую. І зноў я не про то подумаў, ну добра. На мяжы з Літвой, я пра іншае, а гэта на мяжы з Літвой. Гэты... Там недалёка ад Літвы.
Ну там так, блін, забывся. Назвы вёскі Забыл. выхопіць. Да, тут, падаецца, я нават назву касцёла не вынесла, толькі назву вёскі. Якая там літера першая? Да, яка- Для падтрымання інтрыгі я... Вячка? Добре. Гервяты. Гервят. Гервят. Так, недавно мне фотки оттуль скидывали. Так, Что, изменилось? добра. А я Ну, бачна я- оттуда? Наконт гэтага трэба ўдакладніць. Добра, храмы за 1200. Храм гэтай рэлігійнай абшчыны знаходзіцца ў прыватным сектары на вуліцы Паўлова ў Мінску і выглядае як звычайны катэдж. Некаторыя жывуць проста ў храме, іншыя заходзяць туды проста паесці. Вячка? Ну, гэта крышнаіцкі храм. Шнаід. Я сёння каля такога ж праходзіў у Вільнюсе побач на вуліцы Раўгіклас 21. Калі хочаце зайсці паесці ці пераночыць, заходзьце. Мілыя людзі. Так, ну, Калі буду тады ведаць. Славук. Славук за 300. Мгм. Ну, гэта... Ну, я думаю, за 300, я думаю, можна было б 1500 даць, Вячка. Гэта вужыны кароль. Вужыны король. Мгм. І застаецца Есть, актуал. такое ніхто не хотел для отказывать. нас. Ну, давайте паспрабуем. Пачнем, карацей, з козыраў. Першым праектам аб аб'яднанні еўрапейцаў быў вялікі план прэм'ер-міністра Францыі французскага ўрада ў 16 стагоддзі. Ён прапанаваў стварэнне еўрапейскай канфедэрацыі з 15 хрысціянскімі дзяржавамі. Мэтай была абарона ад Габсбургаў і гэтых дзвюх краін. Якіх? Ад каго там было трэба абараняцца ў 16 стагоддзі? От России мужа. Можа. И от испанской Габсбурга. Ну, Габсбургі Ні. ўжо тут ёсць. Ну, Расія там ёсць. Ну, і назва гэтага пляна трэба, так? Ну? Блін. Назва краіны. Мгм. Добра. Ну, давайте. Тады 1200. 1200. Першым крокам да стварэння ЕС быў менавіта гэты эканамічны дагавор, складзены ў 51 годзе. 1951. Я зразумеў, чаму ніхто не хацеў пра ЕС адказваць. Так, я не буду подказывать. Всё. Тут уже просто жмите пас и хопись. Гэта 51 год, это можа гэта дамова аб вуглю і вугаль і штосьці там і метал нейкі, вугаль і сталь. Правильно. Ну, нормально. Так, ну давайте. Адзіная краіна ЕС, єдиная краіна, якая вийшла з ЄС. Вячка. Великобритания. Великобританія. Ну і Выбор, так. Мгм. Гэта з'яўляецца прадметам для жартаў аб еўрапейскай бюракратыі, бо ў законах ЕС было прапісана, што гэтыя штукі экстры першага класа павінны мець крывізну не больш за 10 мм на кожныя 10 сантиметраў даўжыні. Другого класа дазволен і можна выглядацца больш. ну, тут нешта про церебление долгунца. Такс. Крывізна агуркоў. Обалдеть. Так, таму ўсё, дзеці заспакоіліся, мы пераходзім да трэцяга раунда. На трэцім месцы у нас Ксюша, у якой 400. На другім месцы у нас Вячка 8600 і на першым месцы Юрась 9100. І мы пачынаем фінальны раунд. Убираю перший Ксюша. Так, ну я могу військовий прочитать. флот. Войсковый флот. Белорусский войсковый флот. Прибрали. Дячка. Так,
Секс і святары. Да ладно. Там не будзе ямошыны, таму я прыбіраю гэтую тэму. Окей. Так, Юрась, браты. прибираем. Поколение. Окей. Бля, мне з гэтых там только одна падабаецца. О, Кераўнікі дзякуй Богу, ПНР. прыбралі. Беларускае кіно. Клас. Зараз... Фотаздымкі. Так, граем фотаздымкі, зараз робіць стаўку. Так, Ксенія зрабіла. Там трэба напісаць увесці. А, напісаць, а дзе? Там поле не бачыш? А, все, вось. Все, зразумеў. Так. Давайте. Угу, Вячка зрабіў. А, все, сент, так, все. Угу. Все зрабілі. Так, вось фотаздымак, на ім нешта замалявана. Вам трэба напісаць, што там замалявана. Там напісана, падаецца, няхай жыве і чагосьці няма. А ўнізе напісана камунарка. Ага. 1930 год, Мінск. О, нехто ўжо адказаў. І ансу, так ціснуць? Ну што, все адказалі? Ціснуць ансу, так? Калі? Так. Все адказалі. Я бачу адказ Ксюшы, што хай жыве БССР. Гэта неправда. Стаўка 1. Нарова. Хай жыве Саюз, кажа Вячка, і гэта таксама не так. Стаўка 700. Окей. І Юрась адказвае БССР, і стаўка... Так само, не. 1000. Стаўка 1000. 800 і... Ну што, хай жыве 1 мая, насамрэч. Можна было адгадаць, але перамагае ў нас Юрась. Жесточайше. Жесточайше перамагае. І гледзячы на 3 неправільных адказа, 800 у нас. Все, віншуем. Будем чакаць тады цябе ў паўфінале. Да, мы ж граем, да, за прыз. Колькі там ужо назбіралася? Падаецца, 130 рублёў у нас уже назбіралася пераможца нашаму. А якіх рублёў? Беларускіх. Добра. Вось, таму ўсё, дзякую усім за гульню. Дзякую взаемна, было вельмі Дзякуй. цікава. Першы раз так паўдзельнічаць і цікава. Все, карацей, мы згулялі, у нас перамагае сёння Юрась. Все, вы ставьте лайки, пишите комментарии, что там еще можно рабіць, подписываться, и донаты можно нават закидывать. Карацей, все, что заўгодна, лишь бы все это глядели люди, и у нас было больше грошей. Вот, все, всем пока.